Павучок і яго павуціна ў беларускай міфалогіі і легендах гэта сімвал раю ці выраю, таго ідэальнага света, который быў, пакуль людзі ўсё не сапсавалі. Павуцінка, которую павук тчэ, снуе па кругу, яна сімвалізуе сонейка, такі вось салярны сімвал жыццядайнасці. І вось гэтая такая упарадкаванасць павуціны — гэта сімвал гармоніі ў свеце. Магчыма, менавіта праз гэта, калі павукоў прыродных, натуральных не хапае ў хаце, а хочацца, каб быў дабрабыт, хочацца пажадаць дабра, людзі самі робяць павукоў з саломы, бо салома — гэта сімвал ураджаю. Калі ёсць салома, значыць, было жыта ўрадлівае, значыцца, ў хаце ёсць хлеб. А вось гэтыя самыя ромбікі, з которых складаюцца наши павучкі, гэта сімвал урадлівасці. А шарики, бо самыя першыя павучкі — гэта шарики, гэта сімвал сонейка, салярны сімвал. І вось так, калі павучкоў адных не хапае, то робім самі, каб у нас у хаце быў дастатак, лад і дабрабыт.